«Аб'ектыў», дзе навіны дня толькі па-беларуску і без цэнзуры. З вами Вольга Старасціна. Вітаю і запрашаю. Увага! У клетцы асабліва небяспечнай для рэжыму падсудныя. У нас судовая сістэма ўлады прыхватызавана Александром Лукашенко. Яна ператворана ў аддзел, дзе працуюць чыноўнікі на кантракце, а не суддзі. Распачаўся суд па крымінальнай справе над журналісткамі Белсату. Все гэта сфабрыкаваная палітычная справа. Паўгоддзе бел-чырвона-белай рэвалюцыі. Ціхановская абвесціла стратэгію перамогі беларусаў. Она учитывает, как много мы уже сделали и что мы можем еще больше. Яшчэ пачакаем, ці замарозім адносіны. Еўразвяз разглядае 4 варыянты палітыкі адносна Беларусі. Патрэбныя годы, каб палітыка санкцый пачала дзейнічаць. Белсат штодня зазнае ціск з боку ўладаў, але ўпершыню нашых журналістаў судзяць паводле крымінальнай справы за нібыта арганізацыю масавых беспарадкаў. Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова віны не прызнаюць. І сапраўды, якая можа быць віна аператара, які толькі паказвае тое, што адбываецца? І якая віна карэспандэнта, які распавядае пра рэальныя падзеі? Але нашым журналісткам за іх прафесійную працу пагражае да 3 гадоў турмы. Пра першы судны дзень Галіна Бакунчык. Падтрымаць Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову ў суд прыйшлі дзесяткі журналістаў, палітыкаў, актывістаў і проста неабыякавых людзей. Каля суда іх сустрэла спецтэхніка, на ўваходзе ўзмоцнены кантроль і спецслужбоўцы ў калідорах. Ведаю, што Кацярына чалавек, які не здольны, в прынцыпе, здзейсніць нейкае правапарушэнне, тым больш злачынства. Ну а за працу журналіста, за тое, што вядзеш здымкі не ў закрытай зоне, за это, по-моему, ніякі кодекс кару не прадугледжвае. Тое, што я чытаў, ніяк не падпадае ні пад якія пакаранні. Канешне, гэта спроба ціска. У судовую залу прапусцілі толькі блізкіх сваякоў з адвакатамі, прадстаўнікоў дзяржаўных тэлеканалаў і некалькі незалежных журналістаў. Прычына – нібыта нястача месцаў і патрэба захоўваць каронавірусную дыстанцыю. Галоўны вынік першага дня суда даведваліся ад сваякоў. Журналісткі не прызналі віны, як не вераць у яе і іх блізкія. Цирк. У меня такое ощущение, что цирк. Всем улыбаемся. Не знаю, чем все закончится, пока ничего не могу сказать. Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову затрымалі 15 лістапада ў доме пры плошчы Пераменаў, калі журналісткі вялі рэпартаж пра разгон жалобнай акцыі да знішчэння мемарыялу памяці забітага Рамана Бандарэнкі. Абедзвюць вінавацілі ў крымінальным злачынстве, нібыта з арганізацыю і рыхтаванне дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. У прыватнасці, журналісткі быццам бы спынілі працу грамадскага транспарту і гэтым нанеслі дзяржаве шкоду памерам больш за 11 000 рублёў. Муж Кацярыны Андрэевай, журналіст Ігор Ільяш, быў у судзе сведкам. Абсалютна ніякіх доказаў супраць Кацярыны не агучвалася, і я ўпэўнены, не будзе агучаны. Проста ўсё гэта сфабрыкаваная палітычная справа. Паводле артыкула 342 крымінальнага кодексу журналісткам пагражае да 3 гадоў зняволення. Але пераслед Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай дасведчаны палітык, які прыйшоў падтрымаць журналістак, таксама называе не крымінальным, а палітычным. Заказны палітычны працэс, таму ў мяне няма спадзеву, што нехта з 1100 суддзей, які ёсць сёння ў Беларусі, яны маюць маральнае права называцца суддзёй. Цягам дня ў судзе слухалі сведкаў. Працяг працэсу супраць журналістак у судзе Фрунзенскага раёну адбудзецца 16 лютага. Цяпер за кратамі застаюцца 11 незалежных журналістаў. Супраць 9 працаўнікоў медыяў распачатыя крымінальныя справы. У чым жа вінавацяць тых, хто кажа праўду? Адказы ў наступным матэрыяле. Двое из них это сотрудники КГБ, один из ГУБОПа МВД.
Гэта запіс з судовага працэсу аб сілавіках, якія крышавалі наркагандаль. Кацярына Барысевіч асвятляла яго гэтаксама, як і справу аб смерці ў войску Александра Коржыча, справу медыкаў, справу Уцюрына і гісторыі пра рэпрэсіі ды катаванні дэманстрантаў. Калегі з Тутбай і Камсамольскай праўды адзначаюць ейную дакладнасць, аб'ектыўнасць і ўвагу да дэталяў. Цяпер Кацярына чакае суда ў следчым ізалятары на вуліцы Валадарскага. Танчыць, чытае, піша літаратурныя дзённікі, але атрымлівае толькі траціну листов, досланных з волі. Катю я видел в эту пятницу, она в отличном состоянии, у нее хорошее настроение, она всем передает привет, постоянно повторяет, очень просит, что люди никто не волновались. Кацярыну Барысевіч затрымалі 19 лістапада. Яе і доктара шпіталю хуткай дапамогі Артёма Сарохіна абвінавацілі ў раскрыцці медычнай таямніцы, што пацягнула цяжкія наступствы. А ўсё таму, што Кацярына абвергла версію следчага камітэту дзяржаўнага тэлебачання і Александра Лукашэнкі, што затрыманы і збіты да смерці Менчук Роман Бандарэнка меў алкаголь у крыві. Журналістка даведалася, што там быў 0 праміле. Вся информация медицинского характера в отношении Романа Бондаренко на момент выхода ее статьи, она уже была публично оглашена, то есть невозможно было разгласить то, что уже было разглашено. Во-вторых, очевидно, она не оказывала никакого подстрекательства в разглашении медицинской тайны, потому что она, по сути, просто выполняла свою работу. Крымінальныя справы журналістак Белсату і Тутбай аднолькавыя ў матыве ўладаў, кажа намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў. Гэтыя справы для таго, каб напалохаць іншых калег і паказаць, глядзіце, будзеце асвятляць акцыі, трапляць будзеце ўжо не на 15 сутак, а в следчы ізалятар па крымінальнай справе. Будзеце пісаць пра вострыя тэмы, паедзеце в следчы ізалятар КДБ, як Кацярына Барысевіч. Таксама у Сезана Валадарскага удзельнікі прэс-клубу, пляцоўкі, якая арганізоўвае трэнінгі ды сустрэчы медыасупольнасці. Заснавальніца Юлія Слуцкая, ейны сын і аператар Пётр Слуцкі, дырэктар Сергей Альшэўскі, праграмны дырэктар Алла Шарко і журналістка Ксенія Луцкіна. Як паведаміў сёння адвакат у Ксеніі, за кратамі абвастрыліся праблемы са здароўем, якія патрабуюць амаль штодзённых ін'екцый прэпаратаў. Усіх вінавацяць ва ўхіленні ад аплаты падаткаў. Палітвязням прызналі і журналіста Андрэя Александрова. Яго вінавацяць у фінансаванні групавых дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Андрэй дапамог аплаціць 250 штрафаў удзельнікам пратэстаў з грошай, сабраных ініцыятываю Buy Help. Чым больш такіх справаў, тым больш пішуць пра дыктатуру Лукашэнкі міжнародныя аб'яднанні журналістаў, кажа Барыс Гарэцкі. Напэўна, толькі за панядзелак з дзесятак зваротаў міжнародных мы размясцілі на сайце БАШ, і гэтыя звароты працягваюць прыходзіць, прымаюцца яны ад Злучаных Штатаў да Аўстраліі. Летась у Беларусі журналістаў затрымлівалі амаль 5000 разоў. Арышты, непад'ёмныя штрафы і канфіскацыя тэхнікі працягваюцца. Напярэдадні затрымалі нашых калегаў Любоў Лунёву і Дмітрія Солтана. Цяпер яны ў ізалятары на Акрэсціна. На шчасце, Люба паспела паведаміць нашаму калегі, што яны затрыманы і што іх везуць менавіта ў савецкі РУС. Іх затрымалі, я так разумею, ў раёне плошчы Перамогі, дзе яны выконвалі свае абавязкі, проста апытвалі людзей. Журналістаў пераследуюць па ўсёй Беларусі. Аўтара фельетонаў з Дмітра Лупача з Глыбоччыны заўтра выклікаюць у пастаўскі аддзел міліцыі за парушэнне адміністратыўнага заканадаўства аб СМІ. Прычына – супраца з нашым тэлеканалам. Ярослав Стешек, Белсат. Святлана Ціхановская абвясціла стратэгію перамогі беларусаў. План прадугледжвае аб'яднаныя дзеянні ўсіх дэмакратычных сілаў, офісу і кабінету Ціхановскай, каардынацыйнай рады, народнага антыкрызіснага ўпраўлення, штабу Цапкалы, партнёрскіх ініцыятываў. Але і кожны ахвочы можа выказаць сваё меркаванне і ўнесці свае прапановы ў стратэгію. Урывак прамовы Святланы Ціхановскай вашай увазе. В ближайшие дни офис и кабинет Светланы Тихановской, Координационный совет, Народное антикризисное управление, штаб Валерия Цепкала объявят о своих проектах в рамках этой стратегии. Но главное, она уже работает. И пространства для действия в ней хватит всем. Вы можете объединяться с коллегами и вместе выходить из госпрофсоюзов.
Вы можете участвовать в сходах и форумах, которые созданы для настоящего общественного обсуждения. Вы можете развивать свои дворовые или районные сообщества, чтобы готовиться к массовым протестам, собирать свидетельства коррупции и проводить независимые расследования, поддерживать политзаключенных на судах и помогать их родственникам, переводить их истории на другие языки и отправлять в иностранные СМИ, налаживать диалог со знакомыми, которые работают в госучреждениях на любых уровнях. Мінула роўна паўгода з дня прэзідэнцкіх выбараў. Падзея змяніла лёсы кандыдатаў на прэзідэнцтва, многіх журналістаў, актывістаў, не заангажаваных у палітыку беларусаў. Ды што там, змяніўся лёс усёй краіны. Шмат хто пытае, няўжо ўсе ахвяры былі дарэмныя? Адказу шукаў Александр Баразенко. У верасні актывістка Вольга Павук з пасёлку Акцябрскі на Гомельшчыне была вымушаная з дваімі дзецьмі пераехаць у Літву. Жыць у Беларусі стала небяспечна пасля ўдзелу ў паслявыбарчых акцыях пратэсту. Я ніколі б не адмовілася ад пратэсту, і калі я магла б гэта паўтарыць, я б толькі больш бы рыхтавалася да гэтага, больш блізка размаўляла з людзьмі і даводзіла да іх, чаму гэта вельмі так важна. Тут стаіць такое пытанне, як вайны. Ці мы змагаемся за сваю свабоду, ці мы прымаем той, халопскія адносіны дзяржавы да цябе самого. 9 жніўня, як і Вольга, на вуліцу выйшлі тысячы беларусаў, нязгодных з вынікамі прэзідэнцкіх выбараў. Пратэст з дапамогай спецсродкаў і тэхнікі разагналі ўлады. Затрыманых жорстка збілі ў раусах ды ізалятарах. Але бязмежа сілавікоў выклікала яшчэ большую хвалю нязгоды. Пратэст агарнуў усе слаі грамадства. З кветкамі і плакатамі на акцыі супраць гвалту пачалі выходзіць жанчыны. Маршы салідарнасці праводзілі медыкі, студэнты, дзеячы культуры. Пачаліся стачкі на заводах. Нядзельныя маршы зрабіліся самымі маштабнымі акцыямі пратэсту ў гісторыі краіны, збіраючы да 200 тысяч асобаў. У паліталогіі ёсць паняцце да негвалтоўныя метады. І своеасаблівасць гэтых негвалтоўных метадаў, яны вельмі марудныя. І чакаць таго, што мы перамаглі б у жніўні, у верасні, нават праз палову гады, гэта досыць наіўна. Беспрэцэдэнтнымі ў гэтыя паўгода сталіся не толькі пратэсты, але і рэпрэсіі з боку ўладаў. Дзясяткі тысячаў затрыманых, тысячы збітых, не менш за 6 забітых. Супраць пратэстоўцаў за гэтыя паўгода распачалі каля 800 крымінальных справаў. 239 чалавек прызнаныя палітычнымі вязнямі. Краіна апынулася ў стане прававога дэфолту, кажа праваабаронца Олег Гулак. Дзяржава адмовілася выконваць свае законы. Ці, скажем так, правильнее, конечно, будзе гэта ужывае законы толькі ў адзін бок і так, як яна іх разумее. А на практыцы это азначае, што грамадзяне ад гэтай дзяржавы не абаронены. Не засталіся беларускія пратэсты і без увагі міжнароднай супольнасці. Традыцыйнымі сталіся акцыі салідарнасці беларусаў за межа. А штабу Светланы Ціхановскай, якая яшчэ ў верасні была вымушаная пакінуць Беларусь, удалося заручыцца падтрыманнем лідараў большасці заходніх краінаў. Солидарность всего мира, и Светлана сумела это организовать. Смотрите, более 40 стран мира сплотились в едином вот этом желании помочь Беларуси встать на путь демократического развития. Они не признали Лукашенко. Делегитимация Лукашенко проведена полностью. При этом Светлана признанный лидер. Более 40 стран западных, цивилизованных ее признают. У другое паўгоддзе беларускі пратэст уваходзіць у фармаце дваравых акцыяў і з вялікім міжнародным падтрыманнем, а ўлады Беларусі з еўрапейскімі санкцыямі і надзеямі на сілавікоў. Александр Баразенко, Белсат. Адказам на рэпрэсіі мусіць быць павелічэнне падтрымкі беларускага народу, а таксама ўзмацненне санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. Такое рашэнне паўстала на сустрэчы ў польскім сенаце. Рэпартаж Ігора Станкевіча. Паўгады пратэстаў на Беларусі, сучасны стан і перспектывы. Сёння ў польскім сенаце адбываецца паседжанне адмысловай камісіі да спраў Беларусі. На яго запрошаныя прадстаўнікі каардынацыйнай рады Беларускага дому ў Варшаве, тэлеканалу Белсат. Сенатар Марцін Басацкі падвёў сумныя вынікі паўгадовай барацьбы беларусаў.
Na Białorusi zatrzymano 34 tysiące osób. У Беларусі затрыманыя 34 тысячы чалавек. У краіне, якая ў 4 разы меншая за Польшчу. 1800 чалавек моцна пабітыя альбо катаваныя. На велічэзную хвалю рэпрэсію вольная Еўропа мусіць адказаць узмацненнем санкцыяў супраць беларускага рэжыму, упэўненыя палітыкі. Jest absolutnie niezbędne. Гэта абсалютна не лішне даслаць да Менску сігнал, што Еўропа не пагаджаецца і ніколі не прызнае нармальным такое абыходжанне з уласным грамадствам каля брамы Еўропы, бо гэта пагражае не толькі Беларусі, гэта пагражае нашаму рэгіёну ў Еўропе і ўсёй Еўропе. Вельмі важна, што мы акрэслілі неабходнасць больш актыўных дзеянняў з боку Еўрапейскага Саюза ў падтрымцы беларусаў і Беларусі. Праз выкарыстанне тых інструментаў, якія знаходзяцца ў кампетэнцыі Еўрапейскага Саюза. Гэта санкцыйныя інструменты персанальна да тых асобаў, якія вінаваты альбо падазраюцца ў здзяйсненні злачынства ў адносінах да беларусаў, якія адказваюць за палітычныя рашэнні. Асобная тэма сустрэчы – рэпрэсіі супраць журналістаў. Намеснік дырэктара тэлеканалу «Белсат» Алексей Дзікавіцкі узгадаў пра суд над журналісткамі каналу Кацярынай Андрэевай і Дар'яй Чульцовай. Я таксама натуральна расказаў пра тое, што сёння такі вось чорны дзень для нас, бо адбываецца працэс над Дашай і Кацяй. Папрасіў памятаць пра гэта, пра салідарнасць. Па выніках сустрэчы бакі дамовіліся ўзмацніць салідарную падтрымку беларускаму народу і ў якасці аднаго з першых крокаў польскія парламентарыі прапанавалі запрасіць Святлану Ціханаўскую выступіць на паседжанні польскага парламенту. Ігор Станкевич, Белсат, Варшава. Чацвёрты пакет санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі прымуць цягам некалькіх тыдняў, абвесціў штаб Святланы Ціханаўскай. Тым часам Еўразвяз распрацаваў 4 стратэгіі адносна Беларусі. Якія з іх спрацуюць з большай верагоднасцю, высвятляла Ірына Дарафійчук. Еўразвяз разглядае 4 стратэгіі ў дачыненні беларускага рэжыму. Паводле інфармацыі Радыё Свабода, іх распрацавалі амбасадары 16 еўрапейскіх краінаў напрыканцы мінулага года ў Менску. Цяпер прапанавалі на разгляд Брусэлю. Першы варыянт прадугледжвае назіранне за цяперашнім станам. Другі – інтэнсіўнае дыпламатычнае ўздзеянне. Два наступныя – санкцыі рознай ступені аж да замарожвання стасункаў. Ресурс руху по другому варыянту, то бок по варыянту інтэнсіўнага дыпламатычнага ўздзеяння на беларускае кіраўніцтва, ён вельмі абмежаваны. Ён быў бы магчымы толькі пры ўмове, што кіроўны рэжым Беларусі адмовіцца ад жорсткіх рэпрэсій, возьме курс на лібералізацыю, але сёння мы бачым абсалютна процілеглую тэндэнцыю. Таму дыялог паміж Бруселем і Менскам не мае перспектыў. Два апошнія варыянты, на думку палітолага, можна аб'яднаць. Такім чынам, Еўропа можа або захаваць цяперашні стан рэчаў і назіраць, або ўводзіць новыя санкцыі. Калі працягнецца гэты тренд на ўзмацненне жорсткасці, калі будуць прыняты тыя заканадательныя новацыі, якія аб'яўлены, і калі пачнуць вельмі жорстка караць і за бел-чырвоны сцяг, і за так званую дыскрэдытацыю палітыкі Беларусі, то гэта з'явіцца ўжо дзясяткі і сотні палітзняволеных. Тады будзе сапраўды ўзмацненне санкцый. Які з 4 прапанаваных амбасадарамі варыянтаў дзеяння прыме кіраўніцтва Еўразвязу, пакуль невядома. Аднак, калі нават увядуць новыя санкцыі, то наступстваў давядзецца пачакаць, падкрэслівае Валер Карбалевіч, бо санкцыі працуюць на далёкую перспектыву. Пра тое, што наступны 4-й пакет санкцыяў прымуць цягам некалькіх тыдняў, абвесціў штаб Святланы Ціханаўскай. Санкции, которые 3 пакета приняты, сейчас будет 4-й, потом и 5-й, в отношении тех, кто осуществлял насилие, фальсификации выборов, а также кошельков режима. Агулам у чорных спісах розных краінаў свету ўжо 208 беларускіх чыноўнікаў і набліжаных да Лукашэнкі асобаў. Найдаўжэйшыя спісы ўвялі краіны Балтыі. Ірына Дарафійчук, Белсат. Марафон свабоды правялі беларусы Лос-Анджелесу. На фінішы якога падпісалі паштоўкі ўсім 227 палітычным вязням. Салідарнасць з-за акіяну ў наступным сюжэце. Мы побяжым 2234 метры. Гэта лічба, якая нагадвае наш сумны вядомы артыкул 2364, які я сама адсядзела. Сейчас мы побежим туда!
Я подписала открытку Никите Емельянову в Могилеве, потому что я сама из Могилева. Меня зовут Ирина, я украинка, и хочу, чтобы белорусы знали, что мы поддерживаем Белоруссию в их борьбе. Мы собрали не менее 200 писем, направим их завтра на территорию нашей страны. Мы желаем им выйти скорее на свободу и жить в новой, свободной Беларуси. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Суд над нашымі журналісткамі не скончаны. Які можа быць вынік? Ці дачакаюцца несправядліва абвінавачаны справядлівага прысуду? Пра гэта Святлана Калінкіна разважае з Сергеем Ваганавым. Глядзіце размову адразу пасля аб'ектыву. Я ж развітваюся са гаспадарствам. Зычу моцы трываласці. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.